Я Дзенісовіч Кацярына. Вашай увазе верш Уладзіміра Дубоўкі «Пальцы жоўтых кляновых лістоў». Пальцы жоўтых кляновых лістоў ткнуцца восень схапіць за шыю, не парушыць яе хараство, не парушыць лісты залатыя. Клён у вокны забразгатаў, адгукнулася каню рэха, месяц рваў арэхі з куста, раскідаў над сусветам арэхі. Яны ў воўне блакітнай ляглі, сумавала ў даліне ляшчына, летуценні не змерклі ў галі, летуценняў згасіць немагчыма, расцярушацца ўдаль і ўвысь, каб нагадваць аб светлым над чорным. Ці таму, што сумуюць журавы, ненасытна свіргочуць жорны. Ліставее не моўкне, шуміць ад вясны да вясны на прасторах, поверх стрэх і муроў камяніц. Я пабачыў яе учора, дзесь далёка галосіць сава, небакрай апракінуўся жалем. Людзі любяць душу прасаваць, калі гэта душа чужая.